раночки, Мінський монтажный хасл на сувязі. І як ви правильно здогадалися, з вами ваша любимая рубрика «Огляд усякої фігні, яку я набив». А набив я ось такі ось скрині, а докладніше систему заховування від Кюбрика. Навіть не глядячи на те, що я давній прихильник менавіта носити інструмент, ну і всякі остатні речі у торбах, все ж таки я був вимушений набити ось гэтую систему. Бо арсенал інструменту у мене павялічваецца, а мае плечики за гэта дякую мне не кажуть. Пакуль у меня эта система не дюжа у вялікіх масштабах, усяго ж толькі раз, два, три, чатыры умоўныя скрыні, ну гэта больш похоже на кейс, і один арганайзер. Набываў я ўсё гэта адным сетам, здаецца, там сет нумар 3 называўся, акрамя вось гэтай вось скрыні. Яе я набываў асобна. Ну і зараз хутенька прыбяжымся, што ў мяне тут ёсць. У першым это я скінуў всякую трыбуху, тут не сарціраваў нічога, таму што не здолеў знайсці час. Просто накідаў тое, што не памяшчалася ось у гэтыя скрыні, якія знізу. Другой скрыні, як скрыні, нейкія такія чамадан умоўны. Ляжыць увесь мой арсенал 12-вольтовага інструменту. Не увесь, а тым, чым часцей за ўсё карыстаюся. Вінтавёрт, шурбавёрт, ліхтарык, і да яго зарадка. І всякія гэтыя пераходныя павароты дзеля шурыку. Тады ніжэй у мяне ідзе скрыня, якая шла у камплекце. Ось тут я наклаў усякую трыбуху да менавіта ручнога інструменту. Пальчаткі, молоток, там всякие гильзы ГМЛП, там этыя НШВИшки, и тут всякие тестеры лежать, и кшталту нечто такое. И там саморезики для того, как прикручивать у подразетниках фурнитуру. Переходим ниже. Его, конечно, можно не отчаплять, але все ж таки. Ось эту скрыню я набывал особно. Ось она такая, как эти шуфлятки. Тут всякие отвертки лежать, электричная отвертка, и, так бы мовить, все, что крутится, вертится. Ось, а тут такая шарнирно-губцевый инструмент. Это пассатижи всяких видов, бокорезы так само, и всякие крымперы для зачистки. Протягиваем. А апошняй скрыні ляжить зарадка, короче кажучи, моя Makita, это пылоулавливальник, пылосос, сам перфоратор, великий шурбоверт, так всякие буры, и там на низе наскиданы всякие там тое, что, короче кажучи, потребно для свідравальна-адтульных рэчаў, менавіта таких жорсткіх. И ось такая система атрымліваецца. Карыстаюся я уже напэўна тыдня два, и могу вам сказать уже некаторыя заўвагі. По-першае, я ўсё яшчэ ніяк да іх не магу прывыкнуць, потому что для мяне пакуль гэта незручна катаць нешта на колах. І што датычыцца таго, што я як наклаў такую гару, это ўжо па-другое, яна вельмі б'е ў руку. Таму у будучым часе, напэўна, набую яшчэ такую одну на колах. Можна было гэтыя две скрыні паставіць менавіта сюды, одна на одну, прыкладна ось так. Так, і ось гэту. Умовно так. І каціць куди патрэбна. Тады ручка, зараз я яе достану, не будзе мешаць каціць, а в руку нічога біцца не будзе. А на другую такую же самую тачаночку положить такі чумаданчик гэты з этими шубавёртамі. 2-3 арганайзера набыць. І яшчэ один, напэўна, набыць такі кейс, не кейс, а ту скрыню. Гэта займае умоўна 2 модулі на 1 модуль. Каб яе там скласці, перакласці ўсё ж такі гэты шурупавёрт, бо не дюжа зручна. А сюды ўжо палажыць гэтыя рэноватары і ўсё астатняе. З гэтага ўжо выцякае трэці пункт таго, што гэтых сістэмаў, менавіта адзінай гэтай сістэмы не бывае шмат. Заўсёды якой-небудзь не хапае. З торбамі такога не было. Торбу, якая б яна не была, усё накідаў, можна нават з гарою. І пайшоў. Тут гэта так не атрымліваецца, таму што трэба пакласці менавіта столькі, колькі яна можа зачыніць. Таму што калі будзе, няхай так умоўна ляжаць крышачку вышэй, чым патрэбна, торба ўжо добра не зачыняецца. Трэба паправіць, скласці, і толькі пасля яна як-небудзь закрыецца. І чацвёрты пункт – это, конечно, ступеньки.
Бо як бы там умовно не казали, что по им вельми легко поднимать эту систему, не. Там приходится усё гэта распилить и по-особному занести на патрэбны вам поверх. Ну, ці до лифту, ці ось уручную, калі гэта какая-нибудь хрущевочка, ось до 5-го поверху. Это значит, что спина усё одно будет нагружена. Ну а так, пакуль нічога дрэннага ці добрага сказаць не могу. Просто нешта новае для мяне. Абвыкаюся, звыкаюся і не могу зразумець, падабаецца оно мне ці не падабаецца. Пакуль што умоўна добра, таму што ўсё арганізавана, нічога нідзе не тарчыць. Але як гэта юзаць, пакуль я не зразумеў. Ну, здаецца, ўсё. Некаторыя, напэўна, зараз адкажуць: о, блогер, реклама, як заўсёды. Ну, па-першае, я не блогер, я працую вось гэтымі вось ручкамі, і на вось гэтыя рэчы я зарабляю сам. Прыйшоў, адрабіў, і калі трэба, калі такая магчымасць ёсць, то выдаткаваў усё на вось гэтыя скрыні. Колькі каштавала, не скажу, бо навошта вам гэта? Зайдзіце ў інтэрнэце вось на гэтую краму, да афіцыялаў, ці вось дзе я набываў, і паглядзіце самі. Ось. Калі ёсць якія-то пытанні, ну так задавайце прадаўцу. Я тут ні пры чым, бо я таксама карыстаюся гэтымі скрынямі упершыню. Ну, не скрынямі, а сістэмай захоўвання. Ад'ё, мае даражэнькія. Зараз пакажу, як лёгка яны падымаюцца па лесвіцы. Ну, менавіта па ступенькам. Нормально.